Вельмі часта для таго, каб выратаваць чалавека, даводзіцца нават рызыкаваць уласным жыццём. Гэта добра ведаюць і супрацоўнікі таварыства выратавання на водах. Як кажуць яны самі, бывае такое, што не хапае ўсяго некалькі секунд для таго, каб дастаць чалавека з вады. Таму такія спаборніцтвы ні ў якім разе не перашкодзяць, а наадварот, палепшаць фізічныя паказчыкі ды і камандны настрой. Такія спаборніцтвы становяцца ўжо добрай традыцыяй. Гэты чэмпіянат 36-ты па ліку. У ім будуць удзельнічаць 15 каманд з розных раёнаў нашай вобласці. Спаборнічаць жа яны будуць у наступных практыкаваннях чатырохбор'я: выратаванне і буксіроўка манекена, падача выратавальнага круга і плаванне вольным стылем на 100 метраў з пераадоленнем перашкод. Галоўнай жа мэтай арганізатары ставяць павелічэнне прафесійнага і спартыўнага майстэрства выратавальнікаў. Эти соревнования являются важным этапом профессиональной подготовки спасателей, проверка их готовности к выполнению задач по назначению, готовности их к спасанию людей. Каманды Гомельскай вобласці заўсёды лічыліся аднымі з мацнейшых у краіне. Аднак за апошні час пазіцыі нашых спартсменаў значна знізіліся. Па словах арганізатараў, гэта з-за таго, што рэдка праводзяцца падобныя спаборніцтвы, як у гэтым годзе, ды і на такім высокім узроўні. В этом году, как никогда, Гомельская область принимает такое количество спасательных станций. Много лет такого не проводилось. Проводилось там в Жлобине, но не так уж серьезно, как в этом году. Пераможцы будуць вызначаны ў суботу. Яны атрымаюць узнагароды ў выглядзе медалёў і дыпломаў, а лепшая каманда – пераходны кубак. І, канешне, тыя, хто праявіць сябе, будуць прадстаўляць вобласць на рэспубліканскіх спаборніцтвах. Дмітрый Котаў, Сергей Клімовіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».